За час сваёй улады з народнага прэзідэнта Лукашенко ператварыўся ў дыктатара, за бяспекай якога сочаць сотні спецыяльна навучаных людзей. Нават сярод самых лаяльных прыхільнікаў яго абавязкова атачаюць некалькі целаахоўнікаў. Але ці магчыма абараніцца ад аднаго, але даведзенага да адчаю чалавека, у якога дома ляжыць даўно прыпасеная выбухоўка, а калі улічыць, што ён ужо прыйшоў да рэзідэнцыі. У нашым відэа мы раскажам гісторыю невядомага замаху на Лукашэнку, што яму папярэднічала, якім было пакаранне, што вядома пра асобу тэрарыста і чаму ён увогуле рашыўся на такі страшны крок. А галоўнае, чым скончылася ўся гэтая гісторыя. Да таго, як з'явіўся палац незалежнасці, кіраўнік Беларусі працаваў у будынку былога ЦК Кампартыі на вуліцы Карла Маркса ў цэнтры Мінска. Там жа месцілася і яго адміністрацыя. Праз трэці пад'езд яго Мерседес заязджаў ва ўнутраны двор, а пасля Лукашенко падымаўся на 6-й паверх у свой асабісты кабінет. Вакол адміністрацыі не было ніякай агароджы, а яе ахову забяспечвалі камеры відэаназірання, групы ўзброеных дзяжурных, а таксама шыльды, якія перасцерагалі простых смяротных ад прагулак побач з гэтым будынкам. А 5-й гадзіне вечара 3 красавіка 1998 года ахоўнікі сталі сведкамі таго, як да таго самага 3-го пад'езда стаў набліжацца пажылы мужчына, які ішоў проста праз газон, ігнаруючы ўсе забароны. Калі насустрач дзіваку выбег сяржант, то мужчына пачаў крычаць, каб да яго не падыходзілі, а затым прыгразіў узарваць сябе і кінуў у бок дзяжурнага цэлафанавы пакет, унутры якога быў камень, а таксама запіска з патрабаваннем прапусціць яго да прэзідэнта і не падыходзіць бліжэй, чым на 20 метраў. Міліцыянеры, якія падаспелі на дапамогу, пабачылі, што ў адной руцэ дзівак трымаў канец бікфордава шнура, а ў другой запаленую цыгарэту. І сітуацыя, відавочна, не была жартам, але кім быў гэты чалавек і што яму трэба было ад Лукашэнкі, заставалася незразумелым. На самым пачатку 90-х за бяспеку першых асоб Беларусі адказвала галоўнае ўпраўленне дзяржаўнай аховы. Калі Станіслаў Шушкевіч стаў старшынёй Вярхоўнага Савета, то ён не пераехаў у адну са шматлікіх партыйных рэзідэнцый, а працягнуў жыць у сваёй двухпакаёвай кватэры на вуліцы Адоеўскага. Пры гэтым ахоўнік дзяжурыў проста ў калідоры, седзячы на табурэтцы. Крыху пазней Шушкевіч атрымаў 4-пакаёўку, і ахова змагла пераехаць у суседнюю кватэру. Усяго ж бяспекай фармальнага кіраўніка Беларусі ў першай палове 90-х займаліся толькі 6 чалавек. Усё змянілася ў 94-м, прычым яшчэ да таго, як Лукашэнку абралі першым прэзідэнтам Беларусі. Падчас самай першай перадвыбарчай кампаніі здарыўся так званы інцыдэнт пад Лёзном. Сегодня, в пятницу 17 июня, рано утром, в Лёзнинское отделение милиции поступило заявление от одного из членов команды Александра Григорьевича Лукашенко, кандидата в президенты Республики Беларусь, о том, что вчера, в четверг вечером, после выступления Лукашенко в Лёзно, исследование машины из Лёзно-Витебска, вот на этом шоссе при обгоне была обстреляна машина, в которой ехал Лукашенко. Як сцвярджалі ў камандзе Лукашэнкі, калі той вяртаўся з сустрэчы ў Віцебску, яго Мерседес на вялікай хуткасці абагнала іншае аўто, і з яго хтосьці зрабіў 2 стрэлы. Журналістам паплечнікі харызматычнага кандыдата расказвалі, што адна з куль нібыта прайшла ў сантыметрах ад галавы з хітрым зачосам. Замахам адразу ж заняліся ў міліцыі і КДБ. Там зразумелі, што тэмы будуць раскручваць дзеля піару Лукашэнкі, таму расследаванне прайшло максімальна аператыўна. Правялі нават некалькі следчых эксперыментаў, па выніках якіх сілавікі прыйшлі да адназначнай высновы, што ў тых умовах, якія апісвалі паплечнікі кандыдата, абстрэл машыны быў проста немагчымым, і ўся гісторыя гэта інсцэніроўка. Вывод в том, что фактически само покушение было имитировано, исходя из производства следственного эксперимента. Вы можете это сами наблюдать. Але вынікі следства ўжо мала каго цікавілі. Людзі не верылі афіцыйным тлумачэнням, таму гісторыя з замахам на Лукашэнку зажыла сваім жыццём і, відавочна, згуляла на карысць будучага пераможцы выбараў. Ну а пасля галасавання пра крымінальную справу проста забылі. Слушай, в 94-м меня расстреляли на восточной границе.
Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца. И люди мне поверили. Але ж пра замах не забыўся сам Лукашенко і яго атачэнне. І ўжо ў восені 94-го года была створаная служба бяспекі прэзідэнта, ініцыятарам з'яўлення якой быў найбліжэйшы лукашэнкаўскі паплечнік і першы кіраўнік Рады бяспекі Віктор Шэйман. Да сваёй бяспекі новаабраны кіраўнік Беларусі паставіўся зусім па-іншаму, чым яго папярэднік Станіслаў Шушкевіч. Лукашенко хутка падмяў пад сябе ўсю ўладу ў дзяржаве, фактычна ператварыўшы яе ў сваю уласнасць, а паралельна з гэтым штат яго службы бяспекі раздзьмуўся да некалькіх соцень чалавек. Не выключана, што на гэты працэс паўплывалі амбіцыі стаць кіраўніком саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. І ахоўваць будучага ўладара айчыны ад Брэста да Уладзівастока трэба было максімальна пільна. Тым больш, што ў другой палове 90-х для гэтага з'явіліся падставы. 6 кастрычніка 1997 года у Магілёве проста ва ўласным пад'ездзе узарвалі кіраўніка абласнога дзяржкантролю Яўгена Мікалуцкага. У 94-м той уваходзіў у каманду Лукашэнкі, таму кіраўнік Беларусі адразу ж заявіў, што гэта ён быў сапраўднай цэллю забойцаў. Они долго подбирались к президенту, не получилось. Решили начать с людей, которые были рядом с президентом, которые всегда выполняли его волю по первому его требованию. Хадзілі чуткі, што менавіта пасля замаху на Мікалуцкага у гаражы Лукашэнкі з'явіўся браніраваны лімузін, а за картэжам пачала на ўсялякі выпадак ездзіць машына хуткай дапамогі. Але ж ад наступнай спробы замаху яны б Лукашэнку не ўратавалі, бо здарылася яна непасрэдна каля яго рэзідэнцыі. Ад самага з'яўлення адміністрацыі прэзідэнта на яе адрас сталі прыходзіць лісты ад простых беларусаў. У асноўным, вядома, гэта былі скаргі і рознага роду просьбы. Хапала і серыйных скаржнікаў, адным з якіх быў жыхар вёскі Заспа Рэчыцкага раёна. Пачынаючы з 94-го года ён адправіў ажно 16 лістоў, у якіх ананімны аўтар абвінавачваў кіраўніцтва мясцовага калгаса ў крадзяжы свіней, будаўніцтве асабнякоў і узбагачэнні за кошт простых рабацяг. Апошнюю 16-ю скаргу на 4 аркушах, якая прыйшла ў Мінск у сакавіку 98-го, аўтар чамусьці вырашыў падпісаць. І дзякуючы гэтаму стала вядома, што рэчыцкім змагаром за справядлівасць быў 60-гадовы Рыгор Бянчук, былы вартаўнік гаспадаркі Савецкая Беларусія і будучы камікадзе. Дзяцінства Бянчука прыпала на бедныя пасляваенныя гады. Вясковец скончыў усяго 5 класаў, пасля чаго пачаў працаваць. Сярэднюю школу ён здолеў скончыць толькі ў арміі. Праўда, са службай хлопцу пашанцавала, бо ён трапіў не кудысьці на ўсход ці азіяцкія рэспублікі, а ва ўсходнюю Германію. Вярнуўшыся пасля войска на радзіму, Бянчук адвучыўся ў тэхнікуме на механіка і амаль да пенсіі працаваў па спецыяльнасці. Праўда, нідзе надоўга ён затрымацца не мог. Справа ў тым, што механік меў дзіўнае хобі пісаць скаргі на ўласнае кіраўніцтва. Аб'ектам яго незадаволенасці было тое, што хтосьці жыве лепш за астатніх. Часам шантаж даваў плён. Рыгор Бянчук без чаргі атрымаў кватэру і змог купіць машыну, хаця астатнім такой магчымасці даводзілася чакаць гадамі. А пераходзячы на іншыя месцы працы, мужчына вышукаваў новыя сродкі ціску і звяртаўся ў папулярныя тады газету «Труд» і тэлеперадачу «Чалавек і закон». Аднойчы Бянчука нават выклікалі ў раённую пракуратуру, куды спусцілі адну з яго скаргаў. Пракурор папрасіў даць доказы таго, у чым Рыгор абвінавачваў сваё кіраўніцтва, але іх так і не знайшлося. У выніку амаль усё жыццё Бянчука прайшло ў перманентнай барацьбе за ўяўную справядлівасць і пастаянных зменах працы. У пачатку 90-х ён купіў дом падлецішча ў вёсцы Заспа пад Рэчыцай, пераехаў туды з горада і уладкаваўся вартаўніком на свінаферму. Справа ў тым, што на той час прыпалі смерць жонкі Бянчука, а таксама арышт сына, якому далі 6 гадоў за крадзеж аўтамабіля. Гэтыя падзеі моцна адбіліся на псіхічным стане мужчыны, і ён стаў яшчэ больш зласлівым. Настолькі, што ў нейкі момант ад яго з'ехала родная дачка. Сямейныя праблемы адбіліся і на працы.
Бянчук часта спазняўся, а таксама пастаянна цягаў з фермы дадому сена, зерня і бульбу. У яго на падвор'і жылі 3 свінні і 17 авечак, і аднаму пракарміць іх было вельмі складана. У 1994 годзе цярпенне калгаснага кіраўніцтва не вытрымала, і вартаўніка недарэку выгналі з працы. Бянчук лічыў звальненне несправядлівым, таму устаў на шлях вайны супраць свайго былога начальства і пачаў страчыць скаргі. Гэта ён умеў рабіць выкшталцона. Аднойчы, у 95-м, ён нават рашыўся на паездку ў адміністрацыю Лукашэнкі, але там яго развярнулі, параіўшы звярнуцца ў райвыканкам ці да пракурораў. Але ж тыя добра ведалі Бянчука, а сам ён бачыў у мясцовых функцыянерах выключна ворагаў. Таму праз 3 гады Бянчук вырашыў здзейсніць другую спробу трапіць да Лукашэнкі. Прыцягваць увагу да сваіх праблем на гэты раз ён вырашыў радыкальным спосабам. Ён раскапаў даўным-даўно схаваныя каля дома 2 нямецкія тротылавыя шашкі часоў Другой сусветнай вайны, а на месцы масавай вырубкі ў лесе знайшоў бікфордаў шнур з дэтанатарам. Дома ён змайстраваў самаробную выбуховую прыладу, прымацаваў яе да свайго цела, падрыхтаваў запіску з патрабаваннем пусціць яго на прыём да прэзідэнта і паехаў у Мінск. Там ён падышоў да рэзідэнцыі Лукашэнкі, кінуў у бок ахоўнікаў камень з запіскай, а затым выцягнуў бікфордаў шнур і стаў чакаць. Дзяжурныя, якія атачылі Бянчука, сталі папярэджваць прахожых пра небяспеку, а адзін з ахоўнікаў пачаў адцягваць увагу візіцёра размовамі. І калі чалавек з выбухоўкай крыху згубіў канцэнтрацыю, то яго абхапілі з усіх бакоў адразу 3 сілавікоў, павалілі і затрымалі. Гэтым надзвычайным здарэннем адразу заняўся КДБ, і яго эксперты ацанілі магутнасць выбуховай прылады Бянчука ў 370 грамаў у тротылавым эквіваленце. Калі б яна ўзарвалася, то самога камікадзе б разарвала на шматкі, а ў бліжэйшых будынках павыляталі б шыбы. Праз тое, што Рыгору Бянчуку не ўдалося давесці задуманае да канца, на яго завялі крымінальную справу не за тэрарызм ці замах на Лукашэнку, а толькі па артыкуле «Незаконны выраб выбуховых рэчываў». На допытах у СІЗА КДБ мужчына прызнаўся, што сваім незвычайным перформансам хацеў прыцягнуць увагу кіраўніцтва Беларусі да самавольства мясцовых уладаў. З ізалятара следчыя адправілі яго на псіхіятрычную экспертызу ў Навінкі, і там тэрарыст Грыша спачатку паводзіў сябе ціха, але хутка вылезла яго звычка скардзіцца на ўсё на свеце. Бянчук нагаворываў на тых, хто ляжаў з ім у адной палаце і канфліктаваў з медыкамі, але нягледзячы на гэта сярод іншых бальнічных зэкаў ён карыстаўся вялікай папулярнасцю. Да дзівацтваў Гамельчука яны ставіліся з гумарам. Прыгоды ў Навінках скончыліся для Бянчука дыягназам, які з аднаго боку вызваляў яго ад крымінальнай адказнасці, але з іншага патрабаваў прымусовага лячэння ў псіхіятрычнай бальніцы. З верасня 98 па чэрвень 2000 года ён праляжаў у Гомелі. За гэты час разваліўся яго дом у Заспе і памерла старая маці. Пасля выпіскі Бянчук вярнуўся ў сваю кватэру на ўскраіне Рэчыцы. Суседзі апісвалі пенсіянера як спакойнага, ветлівага і бяскрыўднага чалавека, хаця выдатна ведалі яго гісторыю. Сам жа ён неахвотна прызнаваўся журналістам, што бітву за усеагульную роўнасць і справядлівасць ён прайграў. Рыгор Бянчук памёр у 2011 годзе. Яму было 73 гады. Наступную спробу замаху на сябе Лукашенка перажыў у 2001. Падчас святкавання Дня незалежнасці ён бег на лыжаролерах па галоўным праспекце Мінска, і ў нейкі момант у яго прыляцеў памідор. Для таматнага стралка тая выхадка скончылася ўсяго толькі 7 суткамі арышту, ды і тыя ён не адсядзеў цалкам, бо Лукашенка паказальна загадаў вызваліць хулігана. Тым не менш, праз некалькі тыдняў мужчына быў збіты невядомымі. Ну а праз 20 гадоў ужо сам Лукашенка распавёў пра тое, што ЦРУ і ФБР нібыта рыхтавалі дзяржаўны пераварот, які павінен быў скончыцца як мінімум арыштам, а як максімум забойствам усёй яго сям'і. В планах захват ребенка, одного, второго, как получится, посадим погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. Мы задержали группу, они провели, нам показали, как они это все планировали. Я молчал. Затем мы обнаружили работу явно иностранных спецслужб, скорее всего, Центрального разведывательного управления, ФБР, не знаю, кто там с американцев работал. Мы обнаружили их желание
явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. Але аказалася, што ніякі захад нічога не рыхтаваў, а ўся гісторыя была спецаперацыяй беларускага КДБ. Чэкісты самі арганізавалі псеўдазмову генералаў, а таксама знайшлі наіўных персанажаў, якія ў яе паверылі. У выніку за кратамі апынуліся былы кандыдат у прэзідэнты Рыгор Кастусёў, журналіст і палітычны аналітык Александр Фядута, а таксама амерыканскі адвакат Юрась Зянковіч. Агулам па той справе падазраванымі праходзілі 9 чалавек, але ўсе, каго арыштавалі, праз некаторы час былі памілаваныя і выйшлі на волю.